разблокировывается по маршруту номер 2 комбинат будаўнічых матэрыялаў «Груднапасот». Усіх вітаю, шаноўнае гаспадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, і сёння я вырашыла пагаварыць пра спалучэнне псіхічных разладаў і гарадскога асяроддзя. Таму што, а пра што ж яшчэ казаць у самы цёмны час года, калі такое шэрае неба і калі ўсё так змрочна і пахмурна. Насамрэч, мы разумеем, што псіхічныя захворванні – гэта не пра тое, што нам сумна ад нястачы сонечнага святла. Гэта нашмат больш цяжкія станы, якія выкліканы фізічнымі парушэннямі ў нашым арганізме. І на тыя ці іншыя псіхічныя хваробы людзі, уласна, хварэлі столькі, колькі, напэўна, існуе чалавецтва. То бок, калі вам кажуць пра тое, што павыдумлялі тут нейкіх дэпрэсій, раней ніякіх дэпрэсій не было, былі. Першы дакумент, які зафіксаваў наяўнасць нейкіх псіхічных захворванняў на нашых землях, з'явіўся ў 1529 годзе. Тады кароль Сігізмунд I стары выдаў спецыяльны указ. Гарадскія ўлады былі абавязаны збіраць звесткі пра мясцовых шалёных і людзей, якія паводзяць сябе асабліва буйна, і змяшчаць іх у турмы, каб засцерагчы ад небяспекі насельніцтва. Калі такім шалёным ці буйным быў шляхціц, то яго трэба было адправіць пад ахову сваякоў. Увогуле, у ВКЛ псіхічныя захворванні разглядаліся з пункту гледжання тэалогіі, таму што лічылася, што чалавек, які паказвае нейкія бачныя прыкметы псіхічнага захворвання, адлучыўся ад Бога. І суадносна першыя псіхіятрычныя бальніцы з'яўляліся пры царквах і касцёлах. Напрыклад, у 1635 годзе ў Вільні пры касцёле Святога Крыжа была створана такая лекарня. Цікава, што прымалі туды толькі мужчын, а лячылі гэтых мужчын мясцовыя манахі. І тэрапія праводзілася там даволі своеасаблівымі метадамі, таму што ў 2000 годзе, калі гэты касцёл і манастыр рэстаўравалі, то знайшлі чарапы з прыкметамі трэпанацыі. Сапраўды, у тыя далёкія часы ў Еўропе гэта быў даволі распаўсюджаны спосаб лекавання псіхічных захворванняў. У Гродні першы псіхіятрычны шпіталь, так званы шпіталь, з'явіўся ў 1728 годзе. І таксама пры манастыры. Яшчэ ў той жа перыяд пачалося выкладанне псіхіятрыі на медычным факультэце Віленскага універсітэта. Тады ж з'явілася першая манаграфія па гэтай навуцы пра меланхолію. Мы можам уявіць, што прыблізна пад гэтым мелася на ўвазе, напэўна, меланхоліі называлася дэпрэсіўнае расстройства, а яшчэ пра маніі і віну. У 18 стагоддзе, калі беларускія землі ўвайшлі ў склад расійскай імперыі, тут пачало дзейнічаць суадносна расійскае заканадаўства. І псіхічна хворыя павінны былі трапляць у ізаляцыю ў бальніцах губернскіх гарадоў. Адмысловыя псіхіятрычныя бальніцы тады называліся дамамі скорбі. І хаця медычныя працоўнікі даглядалі за пацыентамі і пацыенткамі, асаблівых спосабаў лекавання тады не было. І нельга сказаць, што іх увогуле лічылі. Псіхіятрыя ў нашым разуменні ў Беларусі пачала развівацца толькі ў канцы 19 стагоддзя, калі сталі закладвацца асновы спецыялізаванай дапамогі і пачала прымяняцца медыкаментозная тэрапія. Сапраўдныя псіхіятрычныя лячэбніцы ў Магілёве і Вільні былі створаныя ў перыяд з 1903 па 1907 гады. Масавая ж будоўля псіхіятрычных бальніц нейкага агульнага кшталту ў беларускіх гарадах пачалася толькі пры савецкай уладзе ў 50-х гадах. І псіхіятрыя ў СССР таксама была даволі своеасаблівай. Это невроз, истерическая реакция в форме насильственного кашля, психогенно обусловленная. Яна, як і шмат якія сферы савецкага жыцця, была моцна ідэалагізаваная. Напрыклад, калі справы тычыліся малай псіхіятрыі, трывожных расстройств, дэпрэсіўных расстройств, то пацыентам і пацыенткам часцей за ўсё ставілі дыягназ вегетасасудзістая дыстанія і прызначалі прыблізна ніякае лячэнне. Кшталту валер'яначкі на ноч папейце, і варта б вам было ў санаторый з'ездзіць па прафсаюзнай тапуцёўцы. Таксама не сакрэт, што ў савецкія часы ў гэтыя псіхіятрычныя шпіталі змяшчалі дысідэнтаў, і яшчэ у савецкай улады было вельмі цікавае стаўленне да гомасексуальнасці, гэта таксама лічылася псіхіятрычнай хваробай. То бок, як мы назіраем, 16 стагоддзя была такая агульная тэндэнцыя. Людзей з псіхічнымі разладамі трэба ізаляваць, схаваць, закрыць у кляштары, у закрытым шпіталі, абы яны не мазолілі нам вочы. І як жа цяпер абстаяць справы з гэтым у беларускіх гарадах?
Ці спрыяе неяк гарадское асяроддзе стыгматызацыі людзей з псіхічнымі захворваннямі, ці, наадварот, змагаецца з такой стыгматызацыяй? Куды лепей звяртацца, калі вы падазраеце ў сябе дэпрэсію ці трывожнае расстройства, і хто такія насамрэч так званыя гарадскія вар'яты, вы можаце даведацца ў гэтым выпуску з маёй размовы з пані Мыш. Пані Мыш – гэта псіхаактывістка. Як вы разумееце, гэта не сапраўднае імя, а псеўданім. Па пэўных прычынах шмат якія мае эксперты і эксперткі абіраюць не называць свае ўласныя імёны і прозвішчы. Всіх вітаю, мяне завуць Мыш. У цябе ж Інстаграм даволі псіхаактывісткі блог, не больш не менш. Прынамсі, ён такім задумляўся, ідэя запусціць свой Інстаграм. І гэта ўсё пачалося пасля таго, як я пахадзіла на курсы псіхаактывізма ад Псіхаактивна. Псіхаактивна — гэта платформа ў Расіі, якая займаецца якраз такі псіхаактывізмам, і я думаю, ўсё ж такі у СНД ўсё пайшло з яго. У мяне была паходы гіпаманія, і у мяне быў такая прыкалюха, што я пачала піліць посцікі. Гіпаманія – гэта такі стан, калі ў чалавека прыподняты настрой, ёсць адчуванне нейкай павышанай энергіі і актыўнасці. Часта гіпаманія – гэта праява ментальных разладаў, напрыклад, біполярна-афектыўнага расстройства. Таксама я працую сумесна з расійскімі калегамі і калежанкамі ў СМІ пад назвай «Крыша». У мяне ёсць платформа «Галасы». Гэта беларуская платформа, якая працуе з 2019 году. Там было вельмі шмат розных прикольных праектаў. Раскажы ўвогуле, як справы з псіхаактывізмам у Беларусі? Актывістаў Беларусі ў гэтым напрамку вельмі мала. Іх было мала, іх яшчэ зараз менш. То бок асноўныя крыніцы дапамогі для людзей з псіхічнымі захворваннямі ў Беларусі не псіхаактывісты і псіхаактывісткі, і не нейкія некамерцыйныя арганізацыі, а ўсё ж такі дзяржаўныя ці прыватныя клінікі, дзе працуюць псіхіятры, псіхіятрыкі, псіхатэрапеўты і псіхатэрапеўткі. Аднак, акрамя дзяржаўных клінічных цэнтраў, ёсць яшчэ так званыя клубныя дамы, якія дапамагаюць рэабілітацыі людзей, якія перахварэлі на нейкае цяжкае псіхічнае захворванне і цяпер патрабуюць дапамогі, каб вярнуцца да жыцця ў соцыуме. Напрыклад, ёсць такі клубны дом у Менску. Клубны дом «Адкрытая душа», які знаходзіцца ў Менску. Гэта прыватны цэнтр рэабілітацыі Беларускай асацыяцыі сацыяльных работнікаў. Там яны ўжо працуюць 2 разы на тыдзень толькі. Хаця раней яны працавалі там ледзь бы не кожны дзень, там былі штатныя псіхолагі, там было вельмі шмат розных справаў, ініцыятываў. Вось. А так яны зараз шукаюць фонды, каб не экспансаваць. Але ёсць яшчэ клубныя дамы ў Лідзе і ў Брэсце, і яны на дзяржзамове. Наколькі я помню, ёсць групы падтрымкі, якія праходзяць очна. Падсумаваць гэта ўсё, на мой погляд, там ўсё горш і горш з цим стае. Шчыра. Зразумела, то бок у мяне адчуванне, што ўвогуле псіхаактывістаў, псіхаактывістак у Беларусі засталося на 3 дні. Больш за тое, нават калі яны былі, напрыклад, да маёй інфармацыйнай прасторы, хаця я са школы была даволі псіхалагізаваная, я шукала на Ютубе нейкую інфармацыю, глядзела нейкіх псіхолагаў, да якасці была ў гэтай тэме, але да мяне даносілася вельмі няшмат інфармацыі менавіта з беларускага кантэксту. І мне падаецца, што ёсць некаторыя тэмы, не ведаю, напрыклад, распаўсюд ВІЧ, якім займаюцца і дзяржаўныя установы, і некамерцыйныя ініцыятывы, напрыклад. Хачу зрабіць заўвагу, што я, канешне ж, не параўноўваю вірус імунадэфіцыту чалавека з псіхічнымі хваробамі. Гэта проста для прыклада, што ёсць нейкія праблемы ў Беларусі, пра якія на ўзроўні дзяржавы гавораць, робяць усякія кампаніі, праводзяць лекцыі ў школах, ва ўніверсітэтах, а ёсць тыя, якіх быццам бы няма. Нават праз які-небудзь гарадскі дом культуры горада Гродна, куды прымусова прыводзілі школьнікаў і школьніц, можна было штосьці даведацца пра той распаўсюд ВІЧ. Канешне, там можа было больш стыгматызацыі, чым сапраўднай карыснай інфармацыі, але, прынамсі, штосьці ты чула, што існуе, прынамсі, такое захворванне, напрыклад. Пра псіхічнае захворванне у мяне такое адчуванне, што не было нічога ніколі. Ні на якіх там уроках біялогіі. Як ты думаеш, чаму такая дыскрымінацыя датычна гэтай тэмы? Ну, слухай, я зараз падумала наконт параўнання ВІЧ і псіхічных захворванняў. Па-першае, ВІЧ выклікавае па поглядзе тых, хто займаецца гэтай усей справай, рэальную пагрозу здароўю, хаця сюрпрыз, псіхічнае здароўе таксама можа паскудзіць настолькі моцна фізічнаму альбо прывесці да смерці, літаральна. Гэта стыгма
Ёсць жа такія таварышы, я думаю, іх няшмат, хто думае, што псіхічных захворванняў насамрэч не існуе, акрамя якой-небудзь шизофрэніі, а дэпрэсія гэта так, але з гэтым, сітуацыя ўсё лепш і лепш, на мой погляд, як мінімум у інтэрнэце. Недавно я глядзела відэа Сашы Казанцевай. Саша Казанцева — гэта такая YouTube-блогерка, якая распавядае у тым ліку пра свае ментальныя асаблівасці. Яна казала, што калі яна выпускала ролики на Ютубе, там 18-19 год, там нават нічога не было пра дэпрэсію, вот той жа YouTube. Нават калі хтосьці чуў пра дэпрэсію, ён чуе яе хутчэй за ўсё не так, як оно ёсць насамрэч, у плане медыцынскага тэрміну. Нават я не ведала, што такое дэпрэсія, пакуль я не іранічна з ёю не сутыкнулася. Як мінімум, ёсць пра алкагольную і наркатычную залежнасць. Гэта таксама псіхічнае захворванне. Дарэчы, я калі з'ехала ў Божа мой у Еўропу, я даведалася, што тут няма аддзялення ў наркалогіі, і тут увогуле усе людзі з залежнасцямі лечацца проста ў псіхіатраў, псіхіатрак, і наркалогія гэта такая постсавецкая увогуле гісторыя. Гэта для мяне было пэўным адкрыццём. Гэта проста простое, што ў Савецкім Саюзе алкагалізм лічыўся за псіхічнае захворванне, наркаманія не. Таму у нас ёсць псіхіатр і нарколог — это адзін чалавек. Вось яшчэ адзін паказчык стыгмы, што ў Гродні, напрыклад, на вуліцы Шчорса ёсць Гродзенскі абласны клінічны цэнтр псіхіятрыя, наркалогія. Калі кажуць кшталту «цябе трэба забраць на Шчорса», ці «псіхушка на Шчорса», ці «хі-хі-ха-ха, ты жывеш на Шчорса», гэта тое самае, што для мінцукоў і мінцушак сказаць «жыць у навінках» ці «паехаць у навінкі». Чаму ўсё ж такі такія месцы ў гарадах часта становяцца імем намінальным, у нейкіх іншых диспансерах, у нейкіх іншых клінік няма такой дурной славы. Я бы дала б два тлумачэння, якія ў мяне ёсць на думцы. Па-першае, там псіхі, а ты таксама псіх, там крычаць кожную ноч з вокнаў чутна. Другое, гэта тое, што ўсё ж такі гэта вось усё мае вельмі яркі акрас самого слова, праз асацыяцыі. Па большай частцы гэта тое, што людзі з псіхічнымі захворваннямі ўспрымаюцца як іншыя маюць раздзяленне паміж мы і яны. Насамрэч так, вось тое, што ты сказала, людзі крычаць кожную ноч. Можа быць, гэта і праўда, сапраўды. Я тут недавно была, пад Варшавай ёсць такі псіхіятрычны цэнтр Творкі. Я там праходзіла увечары і сапраўды чую з аднаго з корпусаў нейкі нечалавечы крык. І гэта яшчэ такі, ведаеш, стары медычны цэнтр сярэдзіны 19 стагоддзя пабудовы. Там гэтая чырвоная цэгла, ноч, пахмурна. І вось гэты раптам нечалавечы крык, як быццам бы зараз хтосьці ператворыцца ў ваўкалака. Але, нягледзячы на тое, што ўсё гэта мае падставу і сапраўды людзі з захворваннямі адчуваюць сябе дрэнна, і таму яны могуць крычаць, гэта ўсё зразумела. Я проста раю людзям, якія кажуць, сапраўды ж у гэтых вашых псіхушках там ж крычаць, ты ж сама сказала, прайдзіце побач з роддомам, там таксама людзі крычаць па пэўных прычынах. Гэта абсалютна не нагода, каб стыгматызаваць кагосьці, каб ствараць з псіхіятрычных шпіталёў нейкія такія месцы распаўсюду гарадскіх легендаў. Тое, што ты сказала пра мы і яны, пра нейкі іншы свет, паколькі я яшчэ цікаўлюся ўсякай фальклорыстыкай, то мне гэта сапраўды нагадала такое стаўленне, як да могілак, напрыклад, бо гэта нейкае месца сутыкнення з іншым светам, як быццам бы псіхіятрычныя шпіталі гэта таксама штосьці такога кшталту. Да, штосьці невядомае, загадкавае. Наконт, дарэчы, ты сказала наконт радыйскіх легендаў. Ёсць жа злачынства нацысцкай Нямецчыны, калі на тых жа навінках людзей з дыягназамі проста расстрэльвалі. Але пра гэта не кажуць. Мне здаецца, тое, што людзей проста забівалі за тое, што яны хварэюць на штосьці. Гэта, наверне, людзям менш грае ролю, чым тое, што яны могуць ад псіхозу крычаць. Яны гэта, само сабой, не кантралююць. Не сакрэт, што ёсць страх і наконт псіхічна нездаровых людзей. Наверне, гэта было трошкі стыгматызаванае паняцце. Напрыклад, я нават ад маціці, ад кагосьці чула, што вось медсёстры не паварочваюцца спіною да пацыента ў санітаркі, бо яны думаюць, што іх задушаць. Такое ёсць, але яно... Гэта не такі высокі паказнік, гэта ж не толькі адні людзі з шизофрэніяй ці чымсьці, хаця хутчэй нават здаровыя людзі забіваюць больш, чым людзі з захворваннямі. Абсалютна, і мне падаецца, што людзі з захворваннямі, яны нашмат больш небяспечныя для саміх сябе, чым для людзей, якія вакол іх.
Калі браць якую-небудзь сапраўды шизофрэнію, нейкі псіхатычны стан, штосьці такое, сапраўды там чалавек можа забіць іншага чалавека, таму што яму штосьці падалося, галюцынацыя, штосьці прыбачылася. Але з большасці у псіхіятрычных клініках людзі з цяжкімі формамі дэпрэсіі, людзі з цяжкімі формамі біпалярнага разладу. І такія людзі не думаюць пра тое, каб зрабіць крыўду камусьці. Яны думаюць пра тое, што ім дрэнна, яны самі хочуць памерці. Таму гэта абсалютна гарадская легенда, проста рэальна ад страху перад чымсьці інакшым. Я б нават яшчэ ў прыклад паставіла б людзей з разладамі харчавання. Яны часта бываюць у шпіталях, на мой погляд. Глядзі, ёсць яшчэ такая гісторыя, як гарадскія вар'яты. Вось я не люблю гэтае значэнне, але яно менавіта так гучыць. Мы нават гэта абмяркоўвалі ў адным з выпускаў. Напрыклад, мне часта расказвалі пра пажылую жанчыну, якая ездзіць у адным і тым жа аўтобусе і раптам пачынае спяваць мацерныя частушкі, пачынае штосьці выкрыкваць, пакуль яе не супакоіць, не выпхнуць з гэтага аўтобусу, але нікому, дарэчы, не прыходзіць у галаву такой сітуацыі патэлефанаваць вось у шпітальны шорс чамусьці. Часу да часу сапраўды ты спаткаешся з людзьмі, якія неяк не па сезону апранутыя, дзіўна сябе паводзяць, размаўляюць самімі сабой, штосьці там выкрыкваюць. Гэта натуральна, у Гродні это проста... раз на тыдзень я кагосьці такога спаткала. Як ты думаеш, можна сказаць, што ўсе гэтыя людзі хворыя на нейкую адзіную хваробу, ці ўсё ж такі могуць быць самыя розныя дыягназы? Можа быць все, што заўгодна, гэта можа быць нават і не дыягназ. Але прышпіл у тым, што наколькі я ведаю, па законе ты не можаш выклікаць хуткую дапамогу. Максімум, што можна зрабіць, гэта патэлефанаваць у міліцыю. Знайсці яе родных гэта больш складаная задача, таму што проста у нас была такая сітуацыя ў маёй вёсцы. У нас быў нейкі чэл. Ён кідаў камяні пад машыну, на кагосьці нават напасці спрабаваў, ходзіць, размаўляе сам з сабою, хаця хтосьці думаў, што ён праз гарнітурны мікрафон з кімсьці кутарыць. У чаце я бачыла, што ён пачвара. Калі я сказала, што, маўляў, калі ваша дачка будзе такая же, што вы будзеце быць? Мне адпавялі, я буду трымаць яе ў хаце ўсё жыццё. Але што я тады зведалася, то што яны не могуць проста выклікаць хуткую. Але, калі шчыра, гэта, наверное, адзін з няшматлікіх плюсаў нашага ўліку ў краіне, таму што у нашай краіне існуе ўлік. Калі ёсць такія выпадкі, рэальна хоць неяк узяць пад кантроль, таму што людзі на ўліку павінны хадзіць раз на месяц да псіхіатра. Зразумела. А раскажы, калі ласка, пра гэты ўлік, таму што я ведаю, што шмат хто з маіх знаёмых, напрыклад, не мае грошай, каб звярнуцца да прыватнага псіхатэрапеўта, псіхатэрапеўткі, напрыклад. І калі ты кажаш, схадзі проста ў раённую паліклініку, яны кажуць, не, я баюся, так, падобна, што ў мяне дэпрэсія, але я не хачу ісці ў раённую паліклініку, бо мяне паставіць на ўлік. Такія страхі не бязглебныя, насамрэч. Тлумач такой псіхіятрычны ўлік. Зараз у законе ён называецца дыспансерным назіраннем. Гэта калі вас рэгіструюць тое, што у вас ёсць нейкае псіхічнае захворванне, і з залежнасці ад захворвання вам могуць абмежаваць права на працу, той, каб вадзіць машыну, напрыклад, вучыць дзяцей у школе. Таксама такое можа быць. Но гэта не толькі стыгма, гэта яшчэ і страх для людзей дадатковы, таго плану, што калі яны звярнуцца да псіхіатра бясплатна, атрымаюць тое, што іх не возьмуць на работу. Добрая навіна ў тым, што з уліку можна зняцца. Трэба 2 гады не быць гаспіталізаваным, мець стабільны стан, прайсці потым камісію. Ёсць рэдкія выпадкі, калі на ўлік не ставяць нават, але гэта ўсё ж такі гэта неўратычныя захворванні. Адзін момант. Ёсць асаблівы ўлік, гэта для суіцыдэнтаў, людзей, якіх былі спробы суіцыду, напрыклад. Калі вы падазраеце, што ў вас біпалярны эфектыўны разлад, то бок, калі у вас дэпрэсіўныя фазы змяняюцца маніякальнымі ці гіпаманіякальнымі, калі вы падазраеце ў сябе дэпрэсію, якое-небудзь трывожнае расстройства, карацей кажучы, калі ў вас няма брэду галюцынацый, усіх астатніх вясёлых псіхатычных праяў, але проста нейкія эмоцыі, з якімі вы не даеце рады, якія моцна псуюць вам жыццё, вы можаце звярнуцца ў прыватны медычны цэнтр да псіхатэрапеўта ці псіхатэрапеўткі. Яны звычайна маюць права выпісаць рэцэпт на антыдэпрэсанты. Таксама яны займаюцца размоўнай тэрапіяй. У Гродні ёсць, напрыклад, медычны цэнтр ЛАДЭ, але, канешне, я б параіла ўсім уважліва
абіраць спецыялістак лепей, мне падаецца, ісці ўсё ж такі па рэкамендацыі, таму што і ў прыватных, і ў дзяржаўных цэнтрах бываюць вельмі розныя спецыялісты і спецыялісткі. Але калі ўсё ж такі у вас няма ніякіх грошай, але вам настолькі дрэнна, што наступным крокам будзе выклік хуткай, то лепш ж такі нават да бясплатнага, таму што можа стаць яшчэ горш. Вам гэта трэба, вам гэта не трэба. І наконт дрэнных і добрых спецыялістак, падбор псіхолага, псіхіятра, псіхатэрапеўта, гэта даволі такая складаная справа, яна не універсальная. Камусьці можа спадабацца па манеры размовы, яшчэ чамусьці. Камусьці можа не спадабацца, але ўсё ж я спрабавала стварыць, дарэчы, невялічкую базу водгукаў на спецыялістаў. Ну, гэта нават не база дадзеных, гэта тэлеграм-канал, куды вы можете проста свой водгук пакінуць ананімна абсалютна праз чат-бот, і я яго апублікую. Як мы ўжо з табой сказалі, калі ты бачыш на вуліцы чалавека, які паводзіць сябе неяк дзіўна, і пры гэтым ён, не ведаю, не парушае грамадскі парадак і быццам бы няма падстаў, каб выклікаць міліцыю, ну, то бок, калі ён пачынае заляцацца да людзей, якія побач ідуць, калі ён штосьці нішчыць, зноў жа кідае камяні, тут, зразумела, ёсць падставы да выкліка міліцыі. Калі гэты чалавек проста апрануты не па сезону і размаўляе з самім сабой, то падстаў няма. Калі чалавек ці яго родныя не звернуцца па дапамогу да спецыялісткі, то ніяк дапамагчы і немагчыма. Як ты думаеш, вось той момант, што згодна з нашым заканадаўствам нельга проста выклікаць хутку для чалавека, які, як нам падаецца, праяўляе прыкметы нейкіх псіхічных захворванняў. Гэта добра ці дрэнна? Калі шчыра, я бы сказала, што гэта больш добра, таму што па такой логіцы можна было б выклікаць хутку на каго заўгодна. Ну, допустим, сітуацыя, хтось не спадабаўся і трэба выклікаць хутку і сказаць, што он крычыць, што яго прымушаюць щось зрабіць бесы. Мне падаецца, не самая лепшая ідэя. Я бы, насамрэч, выбрала бы варыянт не чапаць гэтага чалавека, калі ён не прадстаўляе апаснасці для асяроддзя. Ну, сапраўды, ведаеце, як людзі да Хэллоуіна апранаюцца, як сябе паводзяць, і што яны могуць казаць пра тых жа бесаў, можна на кожнага і кожную другую выклікаць хуткую дапамогу. Глядзі, я з табой яшчэ хацела пагаварыць пра тое, як гарадское асяроддзе можа спрыяць фармаванню вось той самай стыгмы. Напрыклад, у Гродні даволі шмат я бачыла ўсякіх банераў кшталту сацыяльная рэклама, калі там намаляваны вялізны шпрыц і напісана «наркаманія», «зло». Абавязкова там будзе штосьці пра тое, што у жанчын з наркатычнай залежнасцю народзяцца хворыя дзеці, чамусьці менавіта гэта нейкі моцны фактар, які выклікае занепакой у людзей, якія ствараюць такую сацыяльную рэкламу. Тое ж самае з алкагольнай залежнасцю, якая-небудзь бутэлька, якая-небудзь шклянка побач валяецца з гэтай бутэлькай і напісана што-небудзь кшталту алкагалізм прыводзіць да апракінутай шклянкі. Я не ведаю, што хочу сказаць, зноў жа, аўтары такіх нацюрмортаў. Гэта зноў жа не пра тое, каб паказаць людзям залежнасцямі, які ёсць шлях, куды можна звярнуцца па дапамогу. Гэта не пра тое, каб распавесці сваякам, што можна зрабіць у такой сітуацыі. Гэта зноў жа пра тое, што гэтыя людзі зло, і гэтая з'ява зло, і давайце проста мы не будзем нават туды падступацца, таму што гэта зло. Пасыл не спажывайце псіхаактыўныя рэчывы ніколі, ён можа і добры, але гэта не адмяняе таго факту, што ўжо ёсць людзі, якія спажываюць псіхаактыўныя рэчывы. Гэта стыгма, так, але мне здаецца, мэта ў гэтых усіх сацыяльных рэкламах у першую чаргу гэта ўсё ж такі паспрыяе таму, каб гэтага ўжывання не было, каб чалавек нават не спрабаваў гэта, не пачаваў спрабаваць, але штось мне падказвае, што людзям, якія аказваюцца ў якіх-небудзь кампаніях з залежнымі людзьмі, гэта асабліва не спрыяе гэтыя ўсе рэкламныя лозунгі, яны ўсё роўна пачынаюць. Пры гэтым гэтая рэклама, гэта яшчэ менш добрае стаўленне да чалавека, як мінімум. Тое, што ён невыправімы, тое, што яго нельга выправіць, ён такі будзе заўсёды. І ўсё ж такі мне здаецца, што гарадское асяроддзе ў першую чаргу думае аб тым, каб гэтага пазбегнуць, а не што з гэтым рабіць, калі гэта ўжо адбылося. Згодная з табой,
Пры гэтым, што з гэтым рабіць, калі гэта ўжо адбылося, працуе нават той самы цэнтр на Шчорцы. Я дакладна ведаю, што ў іх ёсць аддзяленне рэабілітацыі. Калі чалавек прайшоў дэтокс, гэта называецца, калі ён не спажывае всякія псіхаактыўныя рэчывы пэўны час і ў яго умоўна чысты ўжо арганізм, ён можа прымаць удзел у праграме рэабілітацыі, якая ўжо направлена не на тое, каб з дапамогай там прэпаратаў і пэўных працэдур увесці чалавека з стану інтаксікацыі ці чагосьці, а направлена на тое, каб даць рады з гэтым захворваннем, з гэтай залежнасцю. І там працуюць псіхолагі, псіхатэрапеўты, там ёсць групы падтрымкі. Зразумела, паколькі гэта дзяржаўная установа, можа быць, гэта не такая высокая якасць, як у якім-небудзь рэйхабе ў Ізраілі, але, прынамсі, гэта нейкая рэальная дапамога. Там уся гэтая праграма 12 крокаў рэалізуецца, і ўсё даволі файна. І я да чаго гэта кажу? Да таго, што, наколькі я ведаю, зараз вось з тымі ж самымі залежнасцямі, залежнасці гэта такая вялікая тэма, што я хачу ўвогуле зрабіць асобны выпуск у рамках гэтага падкаста, таму што людзі з залежнасцямі гэта жыхары, жыхаркі гарадоў, якія таксама ўплываюць на нашае жыццё. Для таго, карацей, каб даць рады залежнасцям, працуе толькі праграма 12 крокаў. Больш асабліва нічога не працуе. А я ў Гродні тым жа, нават па радыё, чула ўсякія рэкламы «Доктар Петроў», «Казіроўка ад наркаманіі». І кадзіроўкі спадарства не працуюць. Ну, можа быць, на нейкі невялікі тэрмін, але, па большай частцы не. Трэба праходзіць там доўгае лячэнне і псіхатэрапію, каб даць рады з гэтай хваробай. Што я ў цябе хачу запытацца? Як часта табе трапляліся ўсякія гэтыя рэкламы кадзіровак і як ты да гэтага ўсяго ставішся? Дарэчы, вось пра тое, што можна закадзіравацца ад наркаманіі. Я ўпершыню чую, што такое магчыма, але пра алкагалізм вядома, і я думаю, камусьці гэта дапамагае. Не ведаю, як з алкагалізмам, але з наркаманіяй, нарказалежнасцю. Там яшчэ адзін дыягназ будзе стаяць. Не толькі тое, што ён залежны, яшчэ і нейкі іншы дыягназ. Адной кадзіроўкай ты з ім не даш рады. Так што, мне здаецца, кадзіроўка, як і рэклама супраць наркотыка ўжо залежным людзям не дапаможа. Тады давай мы з табой вызначым, што на ўзроўні гарадской улады можа дапамагчы, каб аказаць дапамогу людзям з усякімі рознымі псіхічнымі захворваннямі. Я магу прывесці, у прыклад, Фінляндыю. Там ёсць улік, але ён не для ўсіх, то бок ён для тых, у каго псіхатычныя якія-небудзь хваробы. Псіхатычныя станы гэта такія станы, пры якіх ёсць брэд або галюцынацыі, або і то і другое разам. Добрая рэч у тым, што дзяржава спрыяе таму, каб людзі працавалі. Можна атрымаць бальнічны, то бо ў нас бальнічнага не атрымаеш за тую ж дэпрэсію, там можна. Тых, хто на ўліку можа атрымаць лекі амаль бясплатна. У нас такая рэч працуе толькі з групамі інваліднасці. Спансаванне цэнтраў рэабілітацыі і такіх ініцыятываў, якія якраз такі дапамагаюць людзям рэсацыялізавацца пасля той жа гаспіталізацыі, як гэта робяць, напрыклад, купныя дамы ў нас. Калі будзе магчымасць, то і рэклама дэстыгматызуючая. Я, канешне, гэта мала ўяўляю ў нашых рэаліях, але гэта было б вельмі добра. Было б добра, насамрэч, мець якія-небудзь праграмы на тэлебачанні, якія расказвалі б пра ментальныя захворванні. Не ў свеце таго, што там хтосьці кагосьці там халадзец зварыў, а таго, што такія людзі бываюць сярод нас, мы можам нават не ведаць, што ў іх ёсць захворванне. Дзень псіхічнага здароўя, калі ласка, увядзіце. Таму што ёсць сусветны дзень, гэта 10 кастрычніка, і нават у Нямецчыне я ведаю, што ёсць нейкія нават маршы, прысвечаныя такому дню. То бок мне падаецца, калі падсумаваць, што гарадскім уладам было б варта замест усёй гэтай прыўкраснай сацыяльнай рэкламы пра тое, што наркаманія зло, інфармаваць людзей пра тое, якая дапамога ўжо існуе. Напрыклад, мне падаецца, што пра тое аддзяленне рэабілітацыі на Шчорса ведаюць вельмі няшмат людзей, а пра тое, што шмат людзей з залежнасцямі ў стане ап'янення. Можна іх сустрэць на вуліцы, і ад часу да часу яны паводзяць сябе небяспечна для сябе і ўсіх, хто навокал, ведаюць усе. Я
таксама думаю, што трэба ўжо скасаваць усю гэтую гісторыю з кадзіроўкамі і рэкламай усякіх кадзіровак на дзяржаўным тэлебачанні і на радыё. Няхай бы лепей на радыё Гродна з'явілася б якая-небудзь перадача, якая фінансуецца з гарадскога бюджэту пра псіхічныя разлады, і можна было б запрашаць якіх-небудзь псіхіятраў, псіхатэрапеўтаў, псіхіятрак, псіхатэрапеўтак з той жа клінікі на Шчорса. Я яе так рэкламую, хаця яна мне не заплаціла, а дарма. Наколькі я ведаю, там сапраўды даволі шмат добрых і файных спецыялістаў і спецыялістак. Шаноўнае спадарства, выснова усяго гэтага мне падаецца такая. Мы б хацелі, каб на гарадскім, ну да і ўвогуле на дзяржаўным узроўні псіхічныя захворванні і залежнасці ў тым ліку менш стыгматызавалі і больш тлумачылі людзям, што гэта ўвогуле такое, як з гэтым можна даць рады. Як на мой густ, калі банер наркотыкі зло аздобіць якім-небудзь QR-кодам, які будзе весці на простую інструкцыю, што рабіць, калі у вас ці ў вашых блізкіх падаецца ёй залежнасці ад псіхаактыўных рэчываў, но гэта будзе нашмат больш эфектыўна, чым проста чарговы плакат са шпрыцом. У апісанні вы знойдзеце спасылкі на ўсе рэсурсы, пра якія сёння казала шаноўная пані Мыш. Падпісвайцеся на іх, а таксама на наш падкаст, стаўце лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі, і хутка мы з вамі пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты до начала поездки.